Вітаю, шановне господарство! У летній студії «Об'єктиву» для вас працює Ярослав Стешик. І ось головні новини понеділка. Еўрапейскія гульні, заблокаваныя вуліцы, высокі кошт і блытаніна ў правілах спаборніцтваў. Очень мало олимпийских дисциплин и очень мало разыгрывается лицензий на Олимпиаду. Только это могло бы привлечь сюда топовых спортсменов и зрителей. Банкрутство і затрыманыя заробкі. Когда увольнялся, говорили, что вот-вот рассчитаемся. Я уволился по-хорошему, переписал заявление, написал по собственному желанию, так как поверил людям. Махінацыі на заводе «Аэромаш». Ін'екцыйныя медыкаменты і кантрацэптывы толькі з рэцэптам. Потрапіць да тэрапеўта яшчэ можна, а да вузкага спецыяліста месяц чакаеце, 2 месяцы, за гэты час можна паправіцца. Альбо наадварот. Чэргі ў паліклініках вырастуць. Пустыя фан-зоны, малая колькасць замежнікаў і заторы на сталічных праспектах. У Менску прайшоў 4-й дзень еўрапейскіх гульняў. Ці атрымае Беларусь лепшы імідж ад гэтай імпрэзы? І ці можна разлічваць, што хоць частка выданых грошай акупіцца? Вітаў Сіўчык. Добрый день. Телеканал Белсат. Як вам еўрапейскія гульні? Да, такую жизнь. Не надо такие игры. Калі еўрапейскія гульні выклікаюць у некага захаплення, то дакладна не ў менскіх кіроўцаў, якія сёння захрасалі ў корках зусім не ў час пік. Нет слов. Думает пусть лошадь, у него голова большая. Надо было брать выходной. На всю неделю. Недобро, недобро. А вы готовы потерпеть для гостей столицы? Для гостей готов, но для этих игр не готов. Придется терпеть, а что, выбор есть. Ой, я лучше молчу, вы знаете, не надо. Все хорошо, все великолепно. Дзеля рэпетыцыі індывідуальныя велагонкі сёння ў сталіцы з 9 да паловы на 14 перакрывалі адцінкі вуліцаў Богдановича, Інтэрнацыянальнай, Куйбышева, Купалы, Нямігі, Пашкевіч, Ціміразева і Раманаўская слабады. Заўтра тыя самыя адцінкі будуць закрытыя з 7 да 17 гадзіны. Але гэта не ўсе нязручнасці. Напрыклад, гарадскі вал застаецца закрытым да канца еўрапейскіх гульняў 30 чэрвеня. Вуліца, якая звязвае Нямігу і праспект Незалежнасці, адмыслова зарэзерваваная для транспарту, які абслугоўвае еўрапейскія гульні. Невыгоды ёсць, але эканамічных даходаў не прагназуюць. Колькі з нашых падаткаў пайшло на правядзенне еўрапейскіх гульняў, інфармацыя закрытая. Але вядомы спартовы адмысловец Уладзімір Даўжэнка назваў нам умоўную лічбу – $250 мільярда. Між тым фан-зоны пусцеюць. Не відаць і вялікага наплыву замежных турыстаў. За последние дни мне удалось побывать на фан-зоне около Дворца спорта, побывал на нескольких минских пешеходных улицах и заметил, что даже по сравнению с чемпионатом мира по хоккею такого количества иностранных гостей, которое бросалось бы в глаза, незаметно. Зрэшты, спартовыя падзеі, як правіла, праводзяцца не столькі дзеля грошай, колькі дзеля спартовага свята і дзеля іміджу. Але абурэнне і неразуменне гульні выклікаюць нават сярод спартоўцаў-удзельнікаў. Когда сам атлет, как наша Татьяна Холодович, комментательница, заявляет, что она сама не разобралась в правилах, что говорить о простых болельщиках. И, конечно, с таким набором дисциплин европейские игры не могут быть популярны в Европе. Я осматривал издания периодические, французские, итальянские сайты, нигде о них не упоминается. Единственное, нашел на польском Евроспорте. Менавіта ў Польшчы і маюць прайсці наступныя гульні ў 2023 годзе. Аднак сёння кракаўскія гарадскія актывісты заявілі, што гатовыя ініцыяваць мясцовы рэферэндум наконт мэтазгоднасці арганізоўвання еўрапейскіх гульняў. Гэткі досвед у Кракава ўжо ёсць. 5 гадоў таму гараджане праз мясцовае галасаванне адхілілі прапанову прыняць зімовую алімпіяду 2022. Супраць імпрэзы прагаласавалі амаль 70%. Вітаў Сіўчык, Белсат. Працяг ужо бясконцай вайны Расіі супраць беларускага малака. Рассельгаснагляд сёння забараніў пастаўкі прадпрыемства «Мсціслаў Малако». У сыры прадпрыемства «Мсціслаў Малако» паўторна выявілі супрацьгрыбковы прэпарат. Таксама Рассельгаснагляд уводзіць рэжым узмоцненага кантролю над прадукцыяй беларускіх прадпрыемстваў «Вітконпрадукт» і «Здравушка Мілк». У вырабах гэтых заводаў нібыта выявілі шкодныя бактэрыі ў мясе птушкі ды кішачную палачку ў пітным малацэ. Праца ёсць, а заробкаў няма.
І нават тое, што зарабілі паўгода таму, працаўнікі прадпрыемства «Аэрамаш» у Мачулішчах пад Менскам атрымаць не могуць да сёння. Чаму, высвятляла Ірына Драфійчук. Выйгралі суды з працадаўцам, але заробкаў так і не атрымалі. 67 былых працаўнікоў заводу «Аэрамаш» чакаюць сваіх грошай. Мне должны на сегодняшний день почти под 17 тысяч. Прадпрыемства «Аэрамаш», што займаецца выпускам авіятрэнажораў, яшчэ год таму налічвала каля 200 працаўнікоў. Але напрыканцы мінулага года, пасля некалькіх затрыманняў заробкаў, людзі пачалі масава звальняцца. Когда увольнялся, говорили, что вот-вот рассчитаемся. Я уволился по-хорошему, переписал заявление, 41-ю статью я увольнялся. Написал по собственному желанию, так как поверил людям. У падобнай сітуацыі апынуліся і іншыя былыя працаўнікі. Пасля некалькіх месяцаў абяцанняў ад кіраўніцтва кампаніі ды безвыніковага чакання людзі пачалі звяртацца ў суд. Разговаривала с заместителем снова же, и мне просто сказали, что я могу воспользоваться своим правом, решить вопрос в судебном порядке, обратиться туда, и просто попросили просто не изощряться, попросить ту сумму, которую мне должны, без начисления суммы за просроченные дни. Судовыя працэсы працаўнікі выйгралі, але грошай так і не атрымалі, бо рашэнні суда не выконваюцца. Это предприятие работает, никакого банкротства не было. Платят налоги, платят за электроэнергию, работает транспорт, возит людей, потому что предприятие находится в городском поселке Мачулище. Вот. И поэтому мы даже не понимаем этой ситуации. Вот такая ситуация у нас произошла. И до сих пор зарплату людям не платят, которые остались на этом предприятии. Прадпрыемства працягвае працу, але на нашыя тэлефанаванні цягам дня ніхто не адказаў. У дэпартаменце інспекцыі працы тлумачаць, што правялі на «Аэрамашы» праверку, але яе вынікаў трэба чакаць больш за месяц. Составляется акт в течение 5 дней, потом в течение месяца выносятся требования. Если они не исполняют наше предписание, составляется протокол, направляется в суд, суд рассматривает, принимает меры по неисполнению. Былыя працаўнікі лічаць, што на прадпрыемстве проста з невядомымі мэтамі зацягваюць час, а судовыя выканаўцы спрыяюць гэтаму. Я уже и обращался в администрацию президента, электронное письмо, и в соцзащиту, в госконтроль. И все сходится на судебном исполнителе. Праваабаронца Юрий Беляков раіць у такой ситуации проявлять максимальную активность. Если человек ничего сам делать не будет, так, сам не будет писать, жаловаться, не будет этого конкретного чиновника, этого вот, имеется в виду этот конкретный судоисполнитель, не будет к нему обращаться, то через 3 года судебный исполнитель прекратит исполнение производства по этому делу, и все. И на этом все закончится. Уже по новой исполнять это решение уже никто не будет. А каб захады мелі большы эфект і пытанні развязваліся хутчэй, праваабаронца раіць аб'ядноўвацца. Ірына Драфійчук, Белсат. Мікалая Сауля, майстра цеху заводу горадня «Азот», прызналі невінаватым у смерці рабочых. Яго абвінавачвалі ў фатальным парушэнні правілаў пажарнай бяспекі. Суд вызначыў, што ў дзеяннях Мікалая Сауля адсутнічае склад злачынства. Крымінальная справа ў яго дачыненні спыненая. Выбух на прадпрыемстве адбыўся ў 2016 годзе, тады загінулі 2 рабочых, яшчэ 3 былі шпіталізаваныя. Шкода прадпрыемству склала 94 тысячы рублёў. Мікалаю Саулю, адзінаму, хто трапіў на лаву падсудных, пагражала да 7 гадоў зняволення. Улады Грузіі абяцаюць саступкі пратэстоўцам. Лідар партыі ўлады грузінская Мара Бидзина Іванішвілі прапанаваў адмовіцца ад змяшанай сістэмы выбараў у парламент ды скасаваць 5% выбарчы бар'ер. Але пакаранне міністра ўнутраных справаў за злоўжыванне сілы і спецсродкаў супраць мірных дэманстрантаў пакуль не будзе. Тым часам Масква працягвае шукаць заходнія прычыны у сутычках, справакаваных паводзінамі расійскага дэпутата-камуніста. За антырасійскімі выступамі ў Грузіі стаяць ЗША. Іх мэта – пасварыць народы са шматвекавой агульнай гісторыяй. Такую пазіцыю Масквы афіцыйна агучыў сёння Сергей Лаўроў. Грузія, на меркаванні кіраўніка расійскага МЗС, стала прыкладам наступстваў заходняй геапалітычнай інжынерыі. Западные кураторы готовы закрывать глаза на бесчинство ультранационалистов, на русофобию, лишь бы порвать все связи народа Грузии с нашей страной, переписать нашу общую историю.
Расійская прэса сёння абмяркоўвае, колькі страціць Грузія ад змяншэння плыні расійскіх турыстаў, бо Пуцін забараніў расійскім авіякампаніям выконваць рэйсы ў Грузію. Але турысты не маюць намераў выкрэсліваць гэтую краіну са спісу улюблённых месцаў адпачынку. Ужасно несправедливо, потому что это прекрасная, дружелюбная, гостеприимная страна, и политические игрища просто неуместны и ужасны. Мы здесь несколько дней не ощутили на себе никакого негативного отношения местных жителей, властей. Только нам будет тяжелее приезжать сюда, но мы все равно сможем это с пересадками сделать. Будем надеяться, что вернут обратно. Расійскія турысты прыносяць большую частку доходу для турыстычнай галіны Грузіі. Летась расейцы пакінулі ў краіне 632 мільёны еўраў. У той час, як турысты з краінаў еўразвязу 279 мільёнаў еўраў. Аднак турыстычныя аператары Грузіі ўпэўненыя, што змогуць знайсці альтэрнатыву, калі расійская турыстычная плынь зменшыцца. На жаль, сённяшні ўрад Расіі выкарыстоўвае эканамічныя адносіны для палітычнага ціску ў Грузіі. Таму мы лічым, што залежнасць эканомікі Грузіі ад Расіі будзе контрпрадуктыўнай. Тое ж самае было ў 2008 годзе, калі пасля вайны Расія забараніла экспарт грузінскага віна і мінеральнай вады. Спачатку гэта негатыўна паўплывала, але потым знайшлі новыя рынкі і новыя кантракты. Я думаю, што тое ж самае адбудзецца ў сферы турызму. Дарэчы, пра грузінскае віно. Сёння Распажыўнагляд паведаміў аб пагаршэнні якасці грузінскага віна за апошнія гады. А ў Грузіі з 20 чэрвеня кінатэатры адной з сетак не паказваюць фільмаў на расійскай мове. Ці зацягнецца чарговае супрацьстаянне і як яно паўплывае на эканоміку краіны? Сейчас не 2006 год. Когда Грузия была критически зависима от российской экономики, от экономических связей. Сейчас этих связей как бы меньше, несмотря на то, что количество туристов как бы большое, но других туристов тоже много. Пакуль расійскія ўлады кажуць пра інтрыгі захаду ў расколе стасункаў, унутры Грузіі, падаецца, наспявае паскарэнне палітычных рэформаў. Палітычны саюз «Грузінская мара», «Дэмакратычная Грузія» выступіў ініцыятарам палітычных рэформаў. Парламенцкія выбары 2020 года будуць праводзіцца паводле прапарцыянальнай сістэмы і пры нулявым парозе. Раней новаўвядзенні планавалі толькі да выбараў 2024 года. Але ад змяшанай сістэмы адмовяцца ўжо на лета. Гэта было адно з галоўных патрабаванняў пратэстаў. Ігор Віняўскі, Ян Вярбіцкі, Белсат. Трагічныя навіны з Казахстану. У выніку выбуху на складзе боепрыпасаў адна асоба загінула, дзясяткі атрымалі раненні. Цэлы горад эвакуявалі. На ягоных вуліцах працуюць сапёры. Улады Туркестанскай вобласці абвесцілі надзвычайную сітуацыю і эвакуацыю гораду Арысь, дзе адбыўся выбух. На відэа, якія мясцовыя жыхары выклалі ў сацыяльныя сеткі, бачна, што людзі масава пакідаюць горад. Іх просяць не паддавацца паніцы. Горад размяшчаецца на поўдні Казахстану, там жывуць 43 тысячы чалавек. Варта падкрэсліць, што гэта не першы выбух боепрыпасаў у Арысі. Ужо быў выбух на заводзе для іх утылізацыі. Тады загінулі 2 чалавек і яшчэ адзін пацярпеў. Прычыны сённяшняга здарэння высвятляюцца. Міністэрства абароны Казахстану стварыла адмысловую камісію, якая займаецца ліквідацыяй і мінімалізацыяй наступстваў інцыдэнту. Оксацилін, алфлутоп, лідакаін – усе супрацьзачаткавыя. Лекі, якія можна было свабодна набыць у аптэцы, цяпер толькі з рэцэптам. Значна пашырыўся рэцэптурны спіс ін'екцыйных лекаў ды антыбіётыкаў. Як гэта паўплывае на нашае здароўе, распавядзе Юлія Цельпук. Кольнула ў баку ці ў горле дзярэ. Адзін парадамі з інтэрнэта будзе лікавацца, другі да лекара пойдзе, а трэці наўпрост у аптэку. Дыягназ любім ставіць сабе самі, ці з аптэкарам параіцца. Апошні цяпер дапаможа не ў кожным выпадку. Калі людзі цяжка хварэюць, пачынаюць эксперыментаваць з медыкаментамі. Найгорш, калі перабіраюць антыбіётыкі, кажа загадчыца адной з мінскіх аптэк. 1, 2, 3, 5. И вот он приходит к врачу, когда он свою болезнь не вылечил, а залечил. И попробую доктору разгадать, чем же, вот каким 6-м или 7-м антибиотиком пациента вылечить. Когда уже настолько устойчивой формы микроорганизмов, которые патогенных микроорганизмов в нем сидят, что никакой антибиотики он не берет. Сёння аптэкі распачалі працу згодна з новымі правіламі, бо спіс медыкаментаў толькі з рэцэптам значна пашырыўся. Набыла моц пастанова Міністэрства здароўя нумар 27. Надалей можам свабодна набываць гамеапатычныя лекі, аспірын, парацетамол, ды такія антыбіётыкі, як амаксіцыклін і ампіцылін. То тычыцца прэпаратаў такіх, як мы называем метабалітаў,
якія палепшаюць там абмен мазгавой тканкі ці хондрапратэктары, як той же алфлутоп, яны як бы кепска не паўплываюць, і іх уключэнне ў гэты спіс такі, мне здаецца, не самы рацыянальны. У рэцэптурны спіс трапілі амаль усе ін'екцыйныя прэпараты, не толькі тыпу лідакаіну, афлутопу і актавігіну, вітаміны і правітаміны унутрымышачна ці ўнутрывенна цяпер толькі з рэцэптам, а ў пігулках без. Коробку выпісаць, трэба ісці да лекара, а патрапіць да лекара, вы ж самі разумееце, да тэрапеўта яшчэ можна, а да вузкага спецыяліста месяц чакаеце, 2 месяцы, ну, за гэты час можна паправіцца. Альбо наадварот. Побочнага ж дзеяння новаўвядзення баяцца патэнцыйныя пацыенты. Проблема, конечно, что по рецепту стали вот от давления лекарства. И мне тяжело ходить в поликлинику и видеть там очереди эти. Дзе-нідзе гэтыя чэргі і без таго пачынаюцца на світанні. У новай сітуацыі часткова прасцей будзе хранічна хворым, якія атрымліваюць рэцэпты не на 1, а на 3 месяцы. Жанчыны, якія набываюць супрацьзачаткавыя пігулкі, змогуць атрымаць неабходную для аптэкі пячатку гінеколага таксама на курс з некалькіх месяцаў. Уже люди, которые в возрасте, они не стесняются, а подростки по 17, по 16 лет, им это нужно. И они же не пойдут к врачу. Пускай идут и консультируются с врачом. Молодежь берегет свое здоровье и рожает хороших детей. Новыя правілы маюць клапаціцца пра нашае здароўе. Галоўнае ж пытанне, ці адпаведна падрыхтаваныя да новых правілаў медычныя установы і мы самі. Юлія Цяльпук, Белсат. Ініцыятыва «Віцебск. Горад наш» дамагаецца ад мясцовых уладаў добраўпарадкавання пляжу ў Сакольніках, бо там заняпалі найбуйнейшая сажалка і пляж, месца адпачынку найвялікшай колькасці віцяблянаў. Неўпарадкаванасць парушае санітарны баланс і пагражае здароўю гараджанаў. Галіна Бакунчык распавядзе падрабязнасці. Распранальню баршчэўніку ды прыбіральным. І гэта ўсе аб'екты добраўпарадкавання пляжу Сакольнікі ў ваколіцах Віцебску. Але і тыя паволі канчаткова занепадаюць, кажа актывістка ініцыятывы «Віцебск. Горад наш». Калі ў гэтым годзе мы прыехалі туды, мы пабачылі, што нават тыя распранальні, яны параслі баршавіком. То есть чалавек, які тут зойдзе і не разбярэцца, што это такое, ну, можа быць, чалавек яшчэ недасведчаны і ведае, што это баршавік. Ён можа выйсці адтуль з вельмі небяспечнымі апёкамі, бо гэта баршавік. Ён падступае да самага пляжу, ён запаланіў ужо сцежкі. Адзіны на ўвесь пляж прыбіральня ў Сакольніках усталявана за 300 метраў ад месца адпачынку. Даходзяць туды не ўсе. Все ходят в воду. Наверное. Я так понимаю, нету здесь прибиральной. Как и на всех пляжах, ее, по-моему, нигде нету. Зарос пляж, абсолютно не следят за пляжем. Вот, что еще? Ну, березки, конечно, красивые посадили. Это максимум, что нормального. Вода воняет, вода. Как для детей, может, больше там песка привезти, я не знаю, сделать такие больше, облагородить берега, наверное. Надо поставить беседки, не знаю, зонтики какие-нибудь поставить, чтобы можно было от жары спрятаться. Ну, а так, в принципе, неплохо. И то, что освод есть, который смотрит за порядком, и чтобы никто не утонул, в принципе, нормально. Но надо больше благоустроить. Работнікі таварыства выратавання на водах адзначаюць, што праз антысанітарыю і дрыгву на дне сажалкі вада бліжэй восені набывае іншы колер і спецыфічны пах, а пліты старога пірсу на ўзбярэжжы уяўляюць сапраўдную небяспеку. Там плиты лежат неровно на земле, между ними имеется щель. 13-летняя девочка побежала и в эту щель провалилась. Нога застряла, пришлось ее... Ну, это самое. Сама не смогла. Пришлось вызывать МЧС, раздвинули домкратом плиты, вытащили. Травмировался ребенок. Мікалай Аўдзеяў працуе ратавальнікам 8-й год і сведчыць пра пагаршэнне санітарнага становішча сажалкі ды пляжу. Ініцыятыва «Віцебск. Горад наш» за ратаванне сакольнікаў змагаецца 3 гады. Толькі сёлета лісты патрабаванні накіраваныя ў шэраг інстанцыяў. У начальства Віцебскага, усіх гэтых службаў, які адказваюць за стан месца такое ж, як у кароўніках на Магілёўшчыне ці Гомельшчыне, дзе каровы стаяць у гноі па бруха
яшчэ ад іх бяруць малако. На скаргі ініцыятывы «Віцебск. Горад наш» галоўны санітарны ўрач Віцебска Мікалай Красоўскі пісьмова запэўніў заяўнікаў, што месца адпачынку будзе ўпарадкаванае. Апошні раз сажалку «Сакольнікі» чысцілі і даглядалі пляж амаль 10 гадоў таму. Галіна Абакунчык, Белсад. У Горках усё ж не будзе мемарыяльнага знаку Пятру I. Магілёўскі аблвыканкам кажа аб парушэнні працэдуры ўзгаднення. Шыльду планавалі ўсталяваць паслязаўтра падчас урачыстасцяў з нагоды вызвалення раёну ад гітлераўскіх войскаў. Упершыню ідэя ўсталяваць памятную дошку ў гонар расійскага самадзержца прагучала 4 гады таму у лісце, апублікаваным у мясцовай раённай газеце. Але супраць выказалася Святлана Макеева, дырэктарка гісторыка-этнаграфічнага музею ў Горках. Яна нагадала пра гвалт над мясцовым насельніцтвам з боку расійскіх войскаў. Факт пацверджаны шэрагам гістарычных дакументаў. Падчас паўночнай вайны ў 1708 годзе расійскі цар прыпыняўся ў Горках. У той вайне супраць Швецыі Расія была хаўрусніцай Рэчы Паспалітай, тагачаснай дзяржавы і беларусаў таксама. Амбасадар Нямецчыны Петер Детмар разам з жонкай Ількай Детмар развітаўся з Беларуссю па-беларуску. Дыпламатычная місія Детмараў доўжылася 4 гады, але час вяртацца на радзіму. Відэазварот нямецкая амбасада ў Менску апублікавала ў сацыяльных сетках. Для нас надышоў час вяртацца дадому. Мы дзякуем вам за садаўныя гады разом з вами у Беларусі. Ну, все, мы пошли. Гэтыя выходныя прыйшліся якраз на свята сонцастаяння, якое ідзе ў глыбіню да хрысціянскіх традыцыяў Беларусі. І з гэтай нагоды ў вёсцы Птіч пад Менскам у музеі Дудуткі прайшоў двухдзённы музычна-вогненны фестываль «Свята сонца». Людзі здабывалі агонь, скакалі праз вогнішча, плялі венкі, ды ўвогуле добра бавілі час. Прапановваю зазірнуць на тэатральную і абрадавую пляцоўкі «Свята сонца». На самом деле ты ощущаешь себя частью большой истории своих предков, которые живет уже не одну сотню, не 1000 лет. Все, што дзеецца тут, купальскае вогнішча, людзі, якія рэканструюць беларускія традыцыі. І мне, канешне, вельмі ў кайф быць тут і быць у цэнтры гэтага самага. Я гэта вельмі люблю і вельмі паважаю. Гэта частка нас, як беларусаў. Здесь мои друзья, здесь моя семья, и здесь весело, здесь хорошо. Ці варта заўтра бавіць час пад адкрытым небам, падкажа мапа з прагнозам надвор'я. А я з вамі развітваюся. Добрага вечара.